Да прыкладу, чалавек знайшоў на вядомай інтэрнэт-пляцоўцы рэч, якая яго зацікавіла сваёй цэнавой катэгорыяй. Патэлефанаваў ці спісаўся з прадаўцом, дамовіўся, пераслаў грошы і атрымаў пасылку. А ў ёй быццам бы і тое, што было патрэбна, але зусім з іншымі спажывецкімі якасцямі. Толькі за апошнія дні выяўлена некалькі такіх фактаў у Брэсцкай вобласці. Также у нас на исследовании есть несколько мобильных телефонов. Когда житель города Березы приобретал мобильный телефон iPhone, заплатил за него порядка 170 рублей, а получил мобильный телефон Lenovo и несколько подарков к нему. После проведения экспертами, товароведами судебной товарищеской экспертизы определена остаточная стоимость того мобильного телефона, который был ему предоставлен в качестве посылки. Остаточная стоимость мобильного телефона и подарков составила в размере 20 рублей. Еще житель города Бреста обратился в УВД Московского района города Бреста с просьбой о том, чтобы провести экспертизу мобильного телефона. Заказывал на торговой площадке Куфор телефон торговой марки Xiaomi, а получил взамен Micromax с многочисленными повреждениями. По результатам проведения судебной товарищеской экспертизы остаточная стоимость телефона Micromax не превысила 15 рублей. Як правіла, такія абманутыя пакупнікі звяртаюцца з заявай у міліцыю. Апошнія назначаюць тавараведчую экспертызу, каб была падстава для ўзбуджэння справы па фактах махлярства. Апошнім часам тавараведчыя экспертызы займаюць значную частку ў рабоце судовых экспертаў Брэсцкай вобласці. Калі ў мінулым годзе за 9 месяцаў іх было праведзена каля 300, то за адпаведны перыяд гэтага года ўжо больш за 400. Праваахоўнікі ў сваю чаргу раяць быць больш пільнымі і не вясціся на тое, што дарагая рэч будзе рэалізавана па кошце бюджэтным.